на подушце ляжить и нават не збирается уставать. И лесик покуль что не збирається прочинаться. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Доброго ранку. Привітання. А ты, Варочка, коли ласка, не кричи, тому что от твоего гучного голосу у вуху щелкает. Где щелкает? Что щелкает? Вы чего тут разляглися? Варочка, ти що робиш? Зараз час добра ранок вести. Усі глядачі перед екранами собралися, а ви тут дрыхнете. А у нас каникулы. Так. Мы можем валяться на подушках сколько завгодно. Так. А ви ведучі лепшої ранішньої програми. Ви повинні бути бадьорими і веселими і ділитися добрим настроєм з глядачами. Але сьогодні ми так хочемо полінуватися. Так. Усе зрозуміло. Глянутеся далі. Можете протягивать отпочивать. А доброранок сегодня буду вести я. Сябры, я лечу, что мы цудовно проведем раніцу и без гэтых соняў-засоняў. О, кто это? Соня за Соню прочнулись? Ми зовсім не соні. Ми просто вирішили трошки полінуватися. Глянуйтеся далей. Не, мы уже полиновались и теперь можем разом вести программу. Ага. Мне треба з глядачами порається. Чи дозволять яны? Ну, коли ласку, дозвольте. Мы уже добре-добре прочнулися и готовы делиться с вами цудовной информацией. И погуляем разом с вами. Ну як, дозволяете? Глядачі просять дати їм час трошечки подумати. Давайте мультфильм поглядим, а потом я ще раз у дівчинок і хлопчиків попитаємо. Ага. Наші глядачі вельми добрі і дозволили вам протягнути програму. Дякую, дороженькі. Та ти подушечки я киду як мага далей. Не, они нам спотребятся. Як спотребиться? Ви знов на їх лежать будете? Ми зараз запрошуємо усіх на зарядку. Тоді подушечки я убираю? Не, мы запрошаем усіх на подушковую зарядку. Так, Ух ти, я з вами. перше практикування – дотягнутися до Соніка і повітатися з ним. Привітання, Соніка. Теперь треба повітатися з облачком. Привітання, Воблочка. Сьогодні будеш поливати наші квітки дощиком. А тепер давайте наладимо подушковий танець. Спочатку ховаємося, а потім показуємося і усміхаємося. Отгадайте, хто тут? Все познали Лесика. Самого розумного зайчика у світі. А тут хто? Кася, саме пригожа і весела дівчинка зайчанятка. У нас отрималася усмішкова зарядка. А тепер давайте наладим великий подушковый пой. Эй, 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 ай, Тепер навіть самые сумные і сонні діти прочнулися разом з нами. Усім сподобалася наша подушкова усмішкова зарядка. А зараз саме час прибрати ложки, поправити подушки і глядеть наш ранішній мультфільм. Шадайте, как я открыла вам секрет. Ой, мы так любим секреты. И вы, сябры, коли ласка, подойдите ближе до экрану, бо я буду говорить тихо. Мы все настроили ушки и готовы слухать самый секретный секрет. Ранішняя зарадка поляпшає пам'ять. Ух ты! Вось гэта секрет! Это что отрымливается? Мы зробили подушковую зарадку, а теперь любой верш на память зможем вывучить. Так і запомніться ён хутчэй, чым звычайна. Варочка, гэта ты дакладна ведаеш? Можете не сумнявацца, правераны факт. Я возьму книжку с самым долгим вершем и поставлю побач гадзіннік. Цікава, колькі хвілін мне спатрэбіцца, каб вывучыць яго ўвесь? А зусім не абавязкова за вершы садіцца. Цудоўна будуць запамінацца імёны новых сяброў. І правильно, на канікулах заўсёды знаёміся з дзяўчынкамі і хлопчыкамі. Кася, можешь проверить, колькі новых именов ты сможешь запомнить одразу. Я нават імёны змагу прачытаць злева направа, а потом справа налево, і ўсё гэта зрабіць па памяці. Вось. Вам другі секрет адкрываць? Вядома, вы
цябе цудоўныя сакрэты. І вельмі карысныя. Ранішняя зарадка поляпшае настрой. Ух ты! Можете проверить. Той, хто пропускає ранішню зарадку, частіше за все ходить сумним. Одним словом, хочеш бути веселим і бадьорим, починай день з веселої зарадки. Варочка, а яшчэ які-небудзь сакрэцік раскрыеш? Калі ласка. Ранішняя зарадка поляпшає сон. Ха! Зробив зарадку раніцей, а моцно спиш ноччу. Так і до самої раніці можете проверить. А хто моцна спіць, той абавязкова бачыць цікавыя сны. А мне на добрий сон яшчэ і колиханка допомагає настроїти. А усім нашим глядачам дапамагае прачнуцца добраранак. І цудоўныя мультфільмы гэтаму спрыяюць. Давайте зараз і паглядзім адзін з іх. А у мяне прапанова. Якая? Давайте зробім яшчэ адну ранішнюю зарадку. Навошта? Каб быць яшчэ больш бадзёрымі, усмешлівымі і запомніць інфармацыі больш, чым ёсць у самой вялікай энцыклапедыі. Вось! Просто зарадку? Ну, гэта не вельмі цікава. Але вельмі карысна. Я ведаю, што вам прапанаваць. Будзем рабіць зарадку для нашых пальчыкаў. А ад яе таксама настрой знімаецца і памяць поляпшаецца. Вядома, толькі не проста будзем рабіць знаёмыя практыкаванні. А што будзем? Будзем у паветры літары пісаць. А якія? Напрыклад, першая літара імёнаў нашых сяброў. І я пачну з літары... Ха! Ой, гэта моя літара К, Кася! Так, і яшчэ адна літара. Эл, Лесик! Правильно, вы мои лепшие сябры. Ой, вось і вы цяпер Так усміхайцеся. і ёсць. Пальчиковая гімнастыка дапамагае палепшыць настрой і развіць сваю фантазію. Фантазируйте на здоровье. І не забывайцеся, што мы сустракаемся зранку У нашым добраранку! Каб усім стала яшчэ весялей!